Вибачаюся, хвилиночку. Зараз обрезка повинні підтягнути. Вітанки, шановні вітаночки. І ось так мусить все працювати. Не ведаю, що відбувається з ОБС, але часом таке здарається. Так, усе щось з гуком щось не тое. Чекайте. Так, ну зараз мусить бути все добре, правда? Як там вам якось звука всього неблага? Там вам неблага. Стромаченко, вітаночки. Вітанки. Твої вітанки з подарами. Вітаночки. Альсевич, вітаночки. Я, до речі, сьогодні полез у налади стрима і знайшов, що виявилося, що YouTube змінив криху. Ось так, ось Hull Bridges Detected ніки. Виявив, що оказывается, вони зробили функцію автоматичного перекладу. І там хлопці вчора писали на польській мові хіба що, на ютубі. А у мене воно показувало тільки білоруською. Так, це у нас наша гармата, яка моцна, яка б'є гуком. Це у нас розак. Давай розак візьмемо. Куди нам істи? У гэтым накірунку, добре. Так, я сподіваюся, це буде апошній стрім. Чатик перекладає. Так, автоматично перекладав на ютубі чатик. Тобок і Самурай, і Шапабо писали польською. Уявляєш собі? Варштат. Так, а это что такое? Что у меня с вачима уже? Чому их там все так? Ля, у нас есть одна шайба. Так, что мы маем? Гэта мы маем... Ой, не хочу. Гэта уклаліся. Сюды уклаліся. Вогнемет. Ось разак, може бути, слухайте. Давай. Зараз ми ще візьмемо руки. Бо там 3 набойчики тільки у гэтай гармати. Ось у гэтай мається на увазі. А мені треба, каб все ж таки була зброя більш надійна. Так, де гэта разак? Ось гэта, мабуть, ён. Давай. Ну что, пошли. Зараз буде бойка. Кому там кепсько? Тут ходил, правда ж? Мы зверху бачили. На ютубе є автоматичний переклад гуку. Але ён каб з дзетства мне па ўсіх відосах працуе беларускай наогул няма. Не, гэта зразумела. Я бойка, так чакай. Чэхі пісалі... Поляки писали, Альсевич. Поляки. Самурай и... Гэты, бляха, Шапабо, яны поляки. Той писал, что ён з Любліну. Ну, где малая твоя?
Так, разак. Гэта добра. Две шафы. Мы, калі раптам што скончым зарана, калі ў нас будзе час, то пойдзем у ферму пагуляем, бо ўжо давно там не бадзяўся. Так, беларус-узятар, Крайзіс рамайстер на палову гатовы, то бок адаптаваў субтытры, пераклаў новы файл, малайчынка. Это выдатная навіна. Там я бачу яшчэ дзве шафы. А во, яшчэ гэта я прапусціў. І там я чую, што скуголіць нехта. Скуголіць нехта падобны на... Як яго халера? Так, во, на гэты. Ось так будзе з усімі вамі. Так, мне падабаецца тое, што зараз трапляюцца набойчыкі для нашага разака звычайнага. Так, а там нічога няма? Так, тут няма. Холера, тут, бляха, луту понапихвали. Вітаночки, Рейвен, ля колькі мяса смажанага. Шашлыкі ладзіць. Да рэчы, халадно стало ўжо на шашлыкі. Я не ведаю, як у вас. У мяне зранку было 13. Не вельмі прыемна. Так, яшчэ даволі добры быў это перакладчык у Яндекс.Браузеры. Там любы відос перакладала, ліпаецца. Там была беларуская. Не карыстаўся, не скажу. Так, о, там же по Ведьмару файла дадалі. Не, так, дадалі. Зараз агульны прагрэс 78, падаецца, асноўнай гульні і 57 DLC. Я ўжо запампаваў гэтыя сабе, то бок гэтыя пераклады яны ўжо на кампе. Стало не халадно, стало добра, будзе снег, будзе ідэальна. Ну, гэта ведаеш так, на аматару. Вось мне цікава, што там у нас адбываецца. Ёсць скрыня, якую трэба тэлекінезам цягаць. І яна не адна. Што ты тут, сябра, ляжыш? Статуэтка нейкая, вы бачылі? На продаж. Так. Сюды, сюды. Ну, давайте пакуль так пройдзем. Шкада, што не захавацца, ці можа захавацца. Што па цэнтру у нас? Управление мостиком, кажа. Кіраваннем. Так, подобрали. Там я бачу, що гроші ляжать. І тут у нас що? Вилучить вантаж. Так. Не бясконцы пераклад. Не, ну чаму бясконцы? Ну шмат часу толькі, вядома, забіраю. Хто ж думаў, што столькі будзе слоў да перакладу. Насамрэч, калі б сядзеў, сам бы перакладаў у адзіноце, ну, калі б усё працавала з гэтым рэдкітам, то, можа быць, ужо быў бы прагрэс такі самы, як і ва ўсіх, хто яго ведае. Так, ну шо мы тут? А, нам же трэба гэтае на планету скінуць, я забыўся ўжо, паглядзіце. Так, ну давай. Актывуем мост. Так. Далей што?
А нічого. В такім випадку давай паспрабуем. Ён же ж з гэтага боку быў ці дзе? Гэта я забраў же ж? Так, хіба што забраў. Іди сюды. На той выпадак, калі раптам ты мне спатрэбішся. Так, где тая кіраванне мосцікам было? Вось тут. Так, перевести обелиск в отсек завантаження. Что там геркнуло? Так. Давай, давай, камон. Яшчэ хто-небудзь? А, яно перамяшчаецца, пакуль мы гэтым займаемся. Злева? Я чую злева кагосьці. Ой! Во-во-во-во-во. Ну, хлопцы, давайте уже подрывайтесь неяк. Цікаво, до речі, другі раз запар. Вось гэты тлусты. Ён подрываецца у мяне, але з яго не вылазяць малыя. Это что за бракованные некие монстры у вас пришли? Так. Под Dead Space Remake ёсць украінская аглушка, але у украінізатара. Я не знайшоў, да рэчы, праз аглушку, я знайшоў толькі вось тэкст. Так, сюды, сюды, сюды. Няблага. Пакуль што няблага. Тентакля. Юзик, блять. Давай ты будешь больше собраным. Так, яшчэ тут две павінныя быць, правда ж? Па логіцы. Паднялі гэта. Як же ж довго ён лупить ручною. Воу-воу-воу-воу, чекай.
Access bridge is obstructing transfer. Ля, гэта ў броне выявілася. Caution. Access bridge is obstructing transfer. Так, чакай, бачиш, тут у мяне быў замес. Усё? А куды б дайшоў гэты... А, во, зараз з таго боку. Caution. Access bridge. Дыскі маем, зусім крыху засталося гэтых. Тентакляў больш няма? Ну, нібы няма. Так, а далей куди ти пойдеш? I'm reading a cargo transfer to the hangar bay. The marker. Good work, Mr. Clark. Гарна робота, пані Кларк. Рушаймо. Your flight path. Кайн, ваш маршрут пролягає през шлюз 19 і може дістатися туди. Зустріч, так, ми прибудемо. Can you make it to the airlock alone? Ти зможеш дістатися до шлюзу самостійно? На камері жодного руху. Просто спробую прорватися. Wish me luck. Побажаю мені удачі. Так, зустріться з Кайном. Єбав ти. Що тут за подказки гэты? Ды. Так. Заховаться не хочете? Emergency. Юзик. Internal hull breaches detected. Внутрішні пробоїни в корпусі. Каже, що нам буде гамон. Так, треба заховатися. Emergency. Deck evacuation protocols are in effect. Ось я на захованні. Так, куди нам зараз? Назад треба бігти чи кудись ще? Ось туди. Ні. Emergency. Надзвичайна ситуація. Дійсь протокол евакуації з палуби. Траст, де мій брат? На моніторі він прямо біля шлюзу. Don't let this place Не дозволяй цьому місцю вплинути на тебе, Кендро. У нас закінчується час. Його там нема. Not there. I can make it if I run. Коли я побіжу, то я ще поспію, каже вона. Ванная комната. Я ось не пам'ятаю, чи я тут був. Луту нема, значить, забив. Заля чакання. Гэта не скрыні для луту? На жаль, не. І тут нічого нема. Так, давай. Хіба що ми тут були? Нешта там у стенах рве, як звичайно в гэтай гульні. Для нічого корисного вже нема. Лібутка, вітанки, вітанки, тобі так самого доброго ранку. Що цікавого у тебе? Бачиш, ми тут ганяємо по швару. Anomaly detected. Так, виявлено небезпечну аномалію. Якую? Activated.
Я не можу ризикувати зеніцею. Ока КВЗ. О! Це той, які хуткі. А гэта вже працює обеліск, я так розумію. Я ще не подох. Аліра, вас бери. Добре, не устали, до речі, під гэтий разак. Quarantine lifted. Карантин зняти. Та нічого особливо цікавого. А то і саме у мене, слухай, нешта на праці таки затишок, аж ну страшно становиться часом. Ось, одно тільки за не дивне, чекай, неправильно так виказуватися. Одне тільки, що добре застається дикось, гэта стрімінг. Пакуль што. Нават пакуль не могу аднавіць свою дзейнасць па вытворчасці відэа на YouTube. Бо малыя ўсе ў хаце, у іх жа ж школы няма, вакацыі. Нічога не даюць зрабіць. Ось, таму толькі стрімінг. І ўсё, і гледачы. Mr. Clark, your colleague's safely on board. My name is Kendra Daniels. Так, Hi, Isaac. He's bringing the shuttle in now. давай. Шаттл падляцеў, Юзік, пачакай, кажа. Зараз нешта будзе, вядома. Isaac, we can't run the automated loading controls. Што зноўку? Мабыць, це під час пошкодження корабля. The high Ми втрачаємо час, колективний разум досі там. I'll turn on. Окей, не розслабся, я вимкну гравітацію в ангарі, тоді я зможу завантажити близько вручну. Усього вручную, курва, бляха, такі технології, такий вік уже. А ми усього вручную робимо. Так, змініть положення обеліску. А куди його змінити? А як його змінити? А, ну... Ну, гэта ж Sony. А як інакш? Треба назад ісці. До речі, треба було заховатися. Я нічого не подумав, може його завалили Clearance. навалу. Ну давай, ну бери уже. А гэта пустая шафа? У Dead Space маюцца пустые шафы? Ну давай, зона обслуговування. Так, разак, до речі, уже хутка витратить усі свої набойчики. Є. Сюди заблоковано, тут так само некий брухт ляжить. О, нам туди треба буде підлетіти. Мабуть. Давай. Entering zero gravity. Далі куди? Каже вниз. Угу. Ні. Та ні, чекай, гэта не то я натисну. Так, побегли. Что мне трэба пераключыць, ці што? А, гэта дзверы у нас. Мы во гэтым ангары былі ж. Узгадаў. Вось гэта адчыняе гэты ангар. Там штосьці вылазіць. А ну давай паспрабуем. Давай сюды. Ой, шафы нейкія ачунялі. Раней не бачыў.
Я його не можу сюди. Clearance confirmed. Юзик, поберушка. Так, біжи туди. О, а з якої нагоди гра? Чи не цікаво? Так, сюди давай. Гэта я выцягну, вядома, але ж пытанне толькі куды. Яго цягнуць нам сапраўды. Так. Ну давай уже. Да. Що іншим разом отримаються? Так, а що? Куди? Ось не треба гэтым зараз кіраваць, падаецца. Так. Угу. Ты сколь. Нехто яшчэ жыве дзесьці. Колькі набояў? 1. Ну давай уже. Ты малое. Ще живое? Так, коли ты уже подохнешь. Недзе знизу. Выпускай. Иди сюда. Все, 32 набойчики засталося, толькі чакай. Трэба мяняць, так. Гэта змянілі. Гэта у нас, так, у руках. Выпраменьватель давайте. Так, выдатна. Дзе наш груз? Дзе той абеліск? Каб яго ліха. Ну што, пасуе? There it is. А вось і ён. Marker. Абеліск. Come on. I
need to restore gravity before we can... Так, працюють, мені потрібно. Так, поспішіть, будь ласка. Мені кудись цей на корабель треба? Я правильно розумію? Ой, там я бачив скриню. Бач, цігета. Давай, сідай. Exiting zero gravity. Ось все, одновили. А сюди мене пустять чи ні? Quickly! Go open the hatch for him. Відкрий для нього люк. Треба вертатися, до мене вже не пустять. Nicole, is she here? Да не чекай, поспішить, поки не з'явилася ще некроморфа. Ха! Ха-ха-ха! Ну, відомо, здрадництво. Куди ж без здради? Ти хоч спригнись, я не веду голову, нахили. Амелія. Ні, Амелія, зачекай, ми ж домовилися, що полетим разом. Ось і все. Вибач, Айзек. Я не могла довіряти йому поруч з близьким. Генрі, що ти робиш? Та для чого мені сюди відправив мій відділ? Навіщо, навіть якщо Велор не зміг допомогти мені? Відділ? Хто ти така? Я працюю на уряд землі. Виправляю дуже-дуже давню проблему. Я казала тобі, Гамонду, що до Ігіди-7 заборонено наближатися. Ця планета була одним великим рядовим експериментом. Обеліск – цей божественний артефакт. Він був створений руками людини. That's impossible. Це неможливо. Це іншопланетяні. Гірники викопали її. Після того, як його сховали тут кілька сотень років тому, навіть Кайн цього не помітив. Вони знайшли перший обеліск у якомусь кратері на Землі. Той був справжній, іншопланетний. Його було достатньо, щоб не вдихнути для створення юнтології. Наші фахівці вивчили його і створили цей червоний обеліск завдяки зворотній інженери, але їм потрібно було десь його випробувати. Егіда-7? Ти бачив результат. Це важливе видовище, жахливе видовище. Я думала, що старі звіти були просто історією, поки не побачила те, що побачила. Вони заблокували всю систему, поховали записи, усе було бездоганно, доки КВЗ не стала жадібною. Ці ідіоти розірвали Егіду-7 на шматки і пробудили те, що лежало, і тож рад землі виправив тебе, щоб все виправити, дідько. Ми маємо повернути обеліск, якщо хтось інший натрапить на його, все пойде по пізді. Він уже зникав одного разу, може зробити це знову. Я бачив, лежає обеліск, найобує твій розум. Його необхідно знищити. Що, на Соніка повезеш його, чи що? Хоч це і мало що змінить, ми були чудовою командою. Ти знайдеш інший спосіб покинути ці шимери. Я хочу сказати, ти ж не абиякий інженер. Твій експеримент уб'є нас усіх. Даніелс! Ну ось починається. Все було марно. Усе було марно. А чому марно? Ну як це марно? Ой, божахно. Юзік, прийом, це Ніколь. Де ти? У диспетчерській. Прошу підніматися негайно, ми ще можемо врятуватися для часу обмаль. Ну давайте до Ніколь зараз полетим. А все, тут ніякого луту нема. Ну ні. Я так не гуляю. Давай, куди мені? Побегли. Сюди? Ні, каже сюди. А, це ти зачинені двері. Тож ж як завсюди, все вельми предказально.
Пакруці кранік. Не пакруціць. Що там? Хто там? Warning. Multiple system failures. Системне збавлення можливо перенаправити критичні функції. До речі, у нас там унизі була батарейка, пам'ятаєте? Елемент сілкування. О, еще одна шайба. А это что, до речі? О, я забывся, у меня ж для крамы есть еще один костюм. 60 тысяч треба назбирать было. А, Лера. Може, ми вже назбирали, до речі? Где там інвентар наш? У нас 59 500, но уже гроші маються. Давай використаємо гэта. Гроші на новий костюм маються. Будем модные, стройные. Бейба, у тебя тут есть? Крама ніка, нічого нема. Тобі вдалося. Я намагався тебе знести, половина шамури розвалюється. А інша половина кишить цими істотами. Як ти сюди дісталася? Я одна з їх. Ти розчистив шлях, я завжди можу на тебе розраховувати. Не цього разу Деніелс мене надарила. Ти не зміг знати, що вона забере обеліск. Вона залишила нас помирати. Надія ще є. Ти можеш прикликати шаттл і дистанційно пілотувати ним. Забери обеліск, і ми зможемо повернутися його на Егідусім. Ти можеш воз'єднати нас знову. Я просто більше не знаю, чому вірити. Усього гаразд, Айзеку. Ти зрозумієш, що робити. А у сенсі воз'єднати нас знову. Юзик! Смердіть. Смердіть нешта. Ой, божахне. До речі, яна могла нам повідомити про гэта і по рації. Calling shuttle. Комп'ютер Шимури, прикладання шаттла ОКГ-09, підготовка до процедур дистанційного стикування. Damn it, Isaac! You Чорт забирає, Ізако, ти не знаєш, що робиш? Я знаю, що хтось відповість за це. fucking kidding me? Ти серйозно, бля? Warning. Escape. Увага, виявлено запуск рятувальної капсулі з шаттла ОКГ-09. Escape pod. Рятувальна капсула? Чорт, ми її втратили. It doesn't matter. Це не має значення, вона не може втекти від своєї долі. Але хто може? But who can? Ти мені не подобаєшся, коли так кажеш. Чуєш? Підозра. Та тобі підозра. Так а далі що? А, я далі чекаємо. Ось вона повертається, хоча за все, правда, шаттл гэта. Here it comes. Ось і він, Юзик. Isaac, Юзик, я знаю, що море кінець. Якщо ми сядемо на цей шаттл, назад дороги не буде. There's no going back. leave no regrets. Не шкодуй ні про що. Іди. I'll re- Я внесу наш курс до Егідусім у шаттл і приєднаюся до тебе. Як на твою жонку, вона виглядає вельми кепсько. Ти будеш мене прикривати? Клянуся. А я б не повірив. Ой, все это смердить просто. Чекайте, а где краму Нику? Ну я хочу пропомповаться. Я хочу новый костюм. Грошики я назбірав. А витратить їх куди, гэтыя грошики? Падалося, що там нейкая скринька ляжить. Так. Калі мы сюды падбяжым сюды, то у нас будзе калідор. Направа гэта выйсце
да ангару таго, а вось тут захаванне было. Дарэчы, захаванне мы даўно не рабілі. Памятаеце? Здаецца, направа. О! Хе-хе. Там ужо нешта паўзе. Так, вось, захаванне давайте зробім. Так, дзе б яшчэ краму знайсці? Так. Тут нічога няма, там нешта сваё, нейкае выйсце, але ніякай крамы не бачу. До ліфта напісана. Заля чакання. Так, это что? Трамвайная станция. Дарэчы, можа недзе там побач. Так, у ванную мы заходзілі, дарэчы. Лифт. Ну что, без крамы? Я уже на лифт не поеду. Машининские вітаночки. Так, куди? Так, давай гэтую пашвару заб'ем. Оу, у сэнсе. Яна ж не тут, яна ж там недзе. А, во яны. Цікава ім зрабілі гэтыя слабыя зоны ў лакцях, правда? Так, ну тут уже няма чаго паўсці. Давай, адчыняйся, алё. Danger. Containment fields. Стрымывальныя паля набліжаюцца да гранічнай потужнасці. А з якой такой нагоды яны? Слухайце, а гэтая дзяўчына 100% недзе хаваецца. Бо я б так і зрабіў, калі б нешта задумаў. Ты ось-ось пакінеш Ішымуру і не зможаш павярнуцца. Усе актыўныя паабічныя завдання будуць скасованы. Ну, мне адное толькі заданне цікавіць, гэта прапампаваць сабе гэты касцюм, але я згодны, працягваем. Саша, Аксель, вітаначки табе, вдалого проходження. Дякую величезно, Саша. I never doubted you, Isaac. Я ніколи не сумнівався в тебе, Юзик. Я знала, що ти повернешся за мною. Are you ready? Ти готова? Yes. Так, ми знову разом. Тепер нас ніщо не зупинить. Та ти що? Ой, як гэта смердзіць усё, выбачаюся. Не падабаецца мне гэта. This isn't how I imagined. Я не так уявляла себе прощани з Шимурою. О, гэта глюки. Steady. Спокійно. I'm good. Are you afraid? Я в порядку. Ти боїшся, Юзик? Ні, назад ворот та немає. Що за нахер? It's easier when Це простіше, коли можна рухатися тільки вперед. this all began. Все почалося в ядрі планети. Що? Gov built the marker. Даніель сказала, що уряд Землі створив обелиск. Якийсь експеримент, який вони покинули сотні років тому. Гэта космічная станція.
Ці на планеті станція ніяка. Для того, хто не готовий, диво може виявитися справжнім жахіттям. Планета невгамовна, голодна, вона спробує з'їсти нас живцем. We have the marker. Але в нас є обелиск. Ми повернемо все на свої місця. Ми воз'єднаємося знову. Юзік, страляй. Одарві їй концовки спочатку. Пам'ятаєте, як з мухами? Спочатку крили, а потім уже кидаєш у пастку до паука ніякого. Так, на егіду. Ну, я б не сказав, що ми його пілотували ніяк. Він сам долетів. Апогей. Так, вивантажити обеліск. Вивантажить. Так, вигрузити треба. Isaac, Йозік, зараз наш шанець. you can upload the marker from the console. Облізати на консолі, ну. Та почекай ти. Ми ж лутаємося тут. Оля, там шафа йо. А ну погляди, що там таке. Холера, ну хто так робить? Поглядіть нельга. О, им потылицу гэты окруки поутрыкалили, а. И повесили ее к упрыгоживанию некое. Давай разглядим. Ты же мне там спробуешь показать, ля. Козлина, не что руки до меня тягне. То есть туды. И зник. Ну вось, ну не. Куди він зник? Я так не гуляю. Не, ну у гэтым уся Sony, ведаеце, у іх так называецца гэта Happy Path. Так, гэта шчаслівы шлях. Вось той удалы, які атрымліваецца, тэстуецца пастаянна і ўздоўж і ўпоперак. І ён працуе добра. Ніякіх багаў, бачыце, вылетаў, нічога такога. Але як толькі нешта робіш, манкі-тэстінг нейкі такі, нібыты малпа, якая націскае на ўсё, што толькі можна націснуць. І ўсё, адразу знаходзіцца нейкая лухта. І што тут? А калі я так зраблю? Что адбудзецца? Я так разумею, сюды обеліск павінен прыехаць. Тут нас з усіх бакоў проста абмежавалі. Ну ты паглядзі толькі на гэта. Малая, чакай. Так, стазіс. А на што стазіс цікава? Не, схавалі скрыню. Гаўняшкі якія, ты паглядзі на іх. Шайбу яшчэ ёсць. Слухайце, гэта азначае, што варштат у нас наперадзе павінен з'явіцца яшчэ. Бо інакш у эпілогу навошта яго, праўда? Ну давай, малая, пагналі. Захавання няма, адпаведна. Ой, Юзік, ты паслухмяны, як гэтая, слухайце, як ці то козлік, ці то авечка нейкая. Лук. Паглянь, святло ў небе. Гравітацыйныя тросы на шумыры выходзяць з ладу, так нынешнім навантаженнем. У нас небагато часу, перш ніж всі ці скелі впадуть. Ми повернемо обеліск на його п'єдестал. Завантажувальна колія веде безпрецедентно до... Несте спрацює, колективний разом підкориться. Ми воз'єднаємося знову, і я можемо бути... Блядь, страляй, курва. Страляю її. Яна хоче об'єднатися не з тобою, яна хоче об'єднатися з обеліском. Яна так само з гэтых юнітологів. Та йди наперед. Давай, женщина вперед. Ви бачили? А ну ще раз зроби так. Чуєш, малая? Давай. Давай, ты вверх подскочила, просто сама по себе.
Когось яна мне нагадвае. Вось так выглядае няблага засвечаная. Так, ну што? Гэта я збіраць не буду. Так, трэба там узяць гэты элемент сілкавання, ўтрыкнуць. О, у нас тут адчыніліся дзверы. Та ты шо? Ты павядзеш абеліск, я языкова. Я дапамагатиму у дыспетчерскай. І зноўку яна уцякае ад нас. О, захаванне, варштат. Крама ё, і крама хіба што ё. Бачыце? Текстовый файл. Наказ про повернення КРПІ. Повернути жертв масового самогубства на площі єдності Загиди 7. Тіла мають бути доставлені до Марокко і Шамура. У супроводі охорони, прибувши на місце, повідомиться про це лікаря Адамуса та Кайна. Коментар Гейби. Так, я ведаю, це обов'язки трунаріалі. Думаю, тобі не сподобається. Я чула, твій приятель зараз на Егіді 7, таке дитяче завдання повинно залишити нас для зустрічі. Не лякай новачка. О, крама працює, видатно. Так, інвентар. Во. Продаємо, так. Продаємо. Так. І статуетку так само продаємо. Глядzi, купляємо собі новий костюмчик. Сюди. Оп. Апгрейд, як кажуть. Так а что змянілася? Я нічого не бачу. Типу, краху броні наросли. І все? Краху броні далі і більше нічого. Так, у нас ще 64. Поліпшення для силової гармати. На пришпільне, Олеж. Давай. Шестерочку. Оп. Мы там себе напампуем зараз, коли буде махчимость. Варштат сюди давай. Костюмчик. Так. У нас есть краху здоров'я, тривалості, але слухайте, нічого не адбылося. Так. Давай сюди, сюди, сюди. Гэта мы ўсё прапампавалі. Рызак. Увогуле шкода ўся. Вінтоўка. Ух, аж на 4 каб шкоду падвысіць. Калера, я так не хачу. Гэта занадта шмат. Вось гэта можа быць, дарэчы. Вось так можна? Так, 6. Вогнемет. Ой, холера. Ой-ой-ой-ой. Так. Гэта ўсё прапампована. АВ. Альтернативний вогонь. Так. І силова гармата. На її мені подається мало гэтых набойчиків. Набойчиков мало. Что робить? Что робить? Что робить? Ну, давай разок пропампуем. Хай буде. Криху шкоди не пошкодить, правда? Що отримують додатковий рикошет? Угу. Так само можна було б, коли б була можливість. Заховалися. Шиковно. Так цікаво відбулося. Що ви там, бляха, юшитеся? Спокойнее, краху, не веду, магния попить, что еще.
Та паскуда оживіла усіх там. Сигнал обеліска змінює нас, перебудовує нас. Dead space in that. Але в тому сигналі є мертвий простір навколо самого обеліска кобури. Вони не можуть довго цьому залишатися. I can't stay in it for long. I've seen Ой, я не той взяв. this pedestal. Я бачив, але цей... Five. The marker's pulse will be felt across the planet. The dead will sleep. Мертві будуть спати, а живі побачить те, що не можна забути. Балерина мене пужає. Чуєш? Ой, у голові нечто там 100% не тоє. Ля! І он лежачи яшчэ страляе. Ты паглядзі на яго. Тры набойчыкі. Ну, звычайная справа для гэтага грызака, што ён выкарыстоўваем гэтае і... Што замест гэтага грызака? Выпраменьватель? А, ён стаіць ужо. Вось гэтую гарматку давай. Ну давай так паспрабуем. Так, і што ты зробіш з гэтай вось скрыначкай? Просто ўніз паляціць яно? Так, яна просто ўніз паляцела. Як там было ў гэтым халера? GTA потрачана. Падаецца, так там было. Дзверы зачынілі, наступныя адчынілі. Што, пайшло далей? Ну давай уже браму гэтую адчыні мне. О, ля, як усё тут заросло. Warning. Unknown biohazard detected. Quarantine. І тут тая самая оборона, до речі. Усё. Ой. Спать, я сказал. Ау, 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 ау. Ти уся тут, а ви живі ще. Ой. Так, хлопці, ну ви заєнчили, щиро кажучи. А як ти живої ще там, слухай? Так. Ти скуль. Lifting quarantine. Do you miss them, Isaac? Kelly and team. Yeah. Medical. За командою так, каже, сумував. My friends left.
came back in body bags. Підпал порожніло день за днем. Мої друзі йшли, поверталися в мішках для трупів, а потім знову. Ти здаєшся питанням, чи це божевілля, якщо всі інші бачать те ж саме, що і ти? I'd never have left you in that place. You know that. Я б ніколи не залишив тебе у гэтым месцы. То була моя єдина яскрава зірка в тому морку. Айзек мене знайде. Isaac will find me. Пачаліся гэтыя інтэлектуальныя размовы пра шаленства. Што ты будзеш рабіць з гэтым, га? Там нічога не было? Мне падалося, штосьці мільгатнула. Сюди, сюди. И тебе не падаецца, што ўсё роўна гэта выглядае як шаленства нейкае? Так, а тут няма нічога. Нават дзверы не адчыняюцца. Што далей? Куды далей? Тут гэта трэба мост падняць. Правильно ці ні? Ці во гэта мне трэба было падняць? Так, калі не гэты, то што тут? Зона ўтрымання 2Б. Ты мяне туди посилаєш, правда ж? О, так, це правда там відчинилося. А ну дай поглядеть, что у тебя тут є. Яшчэ нейкая шайба, так. Не хочется вытрачаць гэтыя набойчыкі. Бо вось тут. Ось такая рэч маецца. Там мусіць быць дзверы, падаецца. Правда ж? Так. Всё позбирали. Так, где наш его рюкзак? Цікаво, чому музика така напружена зараз була. Просто тому, что заховання. Містер 8-біт Потато, вітанки тобі. Радий бачить. Як твоя раніця? Йозік, на цій ділянці немає живлення. Обелиск не рухається, ми втрачаємо час. Усього гаразд, натисни перевірити з'єднання. Що там написано? Виявлене збій оживлених, генератор для тросів керування гравітацією. Один з наземних гравітаційних тросів, можливо, пошкоджена лінія живлення. Я займуся цим. Будь ласка, поспіши, ми не можемо зазнати невдачі зараз. Так. Усі можливості зачинили, куди можна йти, все тільки. Ага, там буде ГТ. Менавіта я про яго і казав. Так, ти курва ще живая там. А я тут бегаю, я думаю, что он меня трапляет так. Я тут бегать не могу.
Гэта ўсё. Так, а з таго боку варта зараз прайсці? Ці не варта? Тут яшчэ крама ў нас маецца. Выпраменьватель. Нармалёва, добрай гульні. Дзякуй, дзякуй велічэзна за пажаданне. Бачыш, мы ўсё ж такі нарэшце мы наблізіліся да фіналу. Так, а тут што, ніхто не раве? І вы потым павылазіце ўсе адсюль. Так, тут няма нічога. Стазіс, шмат стазісу. Ці з іншага боку ўжо не аднойчы бачыла тое, што ў гульні проста стазіс будзе вісець. Так, в сутнасці ўсё. З гэтага бачыце канца і з таго канца таксама маецца стазіс. Пасярэдзіне нават маецца стазіс. Давай паглядзім, што там маем у краме. Не-не-не-не-не-не-не-не. Трэба было не прадаваць, трэба было выкарыстаць. Кажа, сюды. Але тут заблакавана. Tether control. Хід да кіравання трасамі. Захист від перехресного забруднення вимкнёным. Так, ляжить. Warning. Main power interrupted. Tether generators are offline. Нічого не розумію, що тут до чого. Так, ось. Ліфт у нас працює. Так. Так. Ох ти боже, ну так поглядzi кульку. Тут раз, два, і там 4, а шалець. І толькі одна батарейка, я правильно разумею все гэта? А не, 2. Батарейки 2 у нас. І знову стазіс. Скриньки ніяка нема. Так, ще одна батарейка. Так, а тут где? У нас одной батарейки бракує. Не хапаю пакуль што. ВРВ прийшов сказати, що тобі добирається. Дякую. Тобі так само доброго ранку. Хотя, подається, у тебе уже полдень, правда? Так, то бок одна павінна застацца не гэтая. Як яно называецца, божах, на бессілкаваць. Без энергії. Кудысьці яно тут сыходзяць. Так. Штосьці вось гэта мне не падабаецца. О, там яшчэ ё. Высока, бачыце?
Адсюль не бачна нармалёва, але ён. Так. Можа, што з'явілася. Тут не прайсці, не прайсці. Можна цябе сюды пакуль што? Можа, я прапускаю, там усё ж такі ёсць трэці. Так, ну што, нас гэта вядзе сюды, у гэты шчыт, і кудысьці наверх туды. Гэта ўніз. Так, гэтае што таксама ў шчыты. Цікава, пазбіла жоўтае, а вось гэта не адарвалася. Ну, няхай. Спрабуем. Power restored to West Generator. Power restored to East Generator. А, ну і тут, я так розумію, треба ліфт використовувати в якості сілкування. The elevator offline. Notifying maintenance. Когда ж там і не заховане? Тиши, ти куди? Power restored to Central Generator. Power restored to Tether Generator. Давай. Ready for restart. Відновлена жерлі гідратор, система готова до перезапуску. Так, перезапуск. Zero gravity. У зону невагомості. О, Janet Isaac, Powers. тобі вдалося, як електроенергія знову подається, повертайся до обеліска швидше, місце розкопок знаходиться прямо попереду. Воз'єднай нас. Воз'єднай нас. Так, а ось чому тут гэты. Нам треба ляцець. Раз гэтай рэчы. Юзик, блядь, ты гэтае... Пайшоў ты нахер, придурок. Хіба што рагамі сваімі зачапіўся. Кампіляцыя шэйдераў. О, дякую Богу. Так, мы збілі? Тройку тих збілі. Ось так. Restarting tether. Now entering zero gravity. Janet Isaac, Powers slowing again. Come back to the marker quickly. The excavation site's just up ahead. Make it go. Так. Це хто тут? А, во. Ось гэты. А, ён нават не хоча. Та ідзі ти ў пекло, бляха. Він рукой не хоча біць яго. Я тут могу стаць? Не могу. А тут яны на кожным слупе вісяць. Угу.
Так, гэта мы знялі. А там як? А чаму ты не хочаш пралезці, Язік? Це ж даволі смат месца тут, не? Так. Так. Ну давай. Бачу, там есть у нас кредити. Там просто гэта блакітнае паскудства. Я уже больше нема нічого. Так. Чамусьці становіцца нельга. А чаму? Тому що так задумала гулем. О, нарешті. Я бачу кредити. Раптом з'явиться хто напереді. Zero gravity. Так, ну що ви? Запрацювало. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Хо-хо-хо-хо! Ничто себе налетели. Так, а что супротив будет лепш? Гармата? По сутности, только гармата это силовая. Так, во гэта. Exiting zero gravity. Так, ну что вы, головы? Забил? Ах ты говно малое.
Вось гэта мяне, дарэчы, вялікі напужаў, калі з'явіўся. Я падумаў, што гэта штосьці накшталт таго, якога нам трэба было спальваць. Таму што яго больш нічога не брало. Так, гэта ўзялі, гэта перанабіта. А што, яшчэ жывы хтосьці? Ці яна проста так варушыцца? Просто так. Чакай, куды мне трэба? Ёсць захаванне нейкае? Тут хіба што няма. Что там такое? Кто тут, где тут? Это яно просто забавляется. Так, крама, давай поглядим, что мы можем продать. Если у нас есть что в кишине. Ну, у нас до холеры чего можно продавать. 455. Пакуль няблага выглядае. Та ёперся ты. Я знову продав, не використав. Сюди. Все. Куди ти мене посилаєш, Жуля? Не зрозумів. Транспортувати обеліск через транспортний вузел. Ось тут. Захрас. Концовка там терчить. Допоможите, ратуйте. Так, ну и гэта адчыніцца. Це за все. Паузе сабе. А зноўку падкрэсліваць, гуляем все ў гэтае. А па факце-то не зразумела абсалютна, на што гэта было створана, кім. Вось, што мы збіраемся з гэтым рабіць, куды гэта прывядзе. І, па сутнасці, як ужо казалі шмат разоў, Марыо натуральныя. Марыо ў гэтым замку прынцэсцы няма. Ідзі ў наступны. І ты такі, ну і добра, я пайшоў у наступны. І ідзеш. Так, ну шо, головы? Где кто? Так, тут у нас что? Ага. Ты один? О. Нешта пачвары ўжо не тыя пайшлі. Уже по аднаму атакуюць. Чакай, там заблакавана. А, трэба, значыцца, вось гэтыя неяк пазбіваць, я разумею. Пазнаходзіць яшчэ гэтыя шышкі жоўтыя. Не, ці памыляюся. Это там на стенках караводзь гэтая. Да. Так, але тут не бачу гэтых шишечак.
А я гэта ты паўз мяне прайшоў. Так, о. А, гэта які распадаецца на шмат пачвараў. Так, тут прайшлі, там прайшлі. І ліфт у нас тут знаходзіцца, правильно? Там яшчэ дзве шафкі. Лутаем. Сюды. Ну, спадзяюся, усё будзе добра. Ось тут штосьці выскачыць. Ну, а не трэба кіраваць гэта? Ну добра. Ну давай, наступны замак. Погнали. Наступный замок. Так, у нас уже, слухайте, до холеры. Для рызака набойчиков, я так разумею. Ну, в сенсі того, што яны ў межах все роўна адэкватных лічб. Але трэба мець на ўвазе. Колькі? 51, не, дарэчы, гэтага мала. Так, зноўку мы на вуліцу выйшлі. Ти майже досяг мети, Айзеку постав обеліск на підестал. Швидше, каже дівчино. Пішло нахер. Так. Ось туди на місці, правда, тут же ж закинуто усьо чимсті. Забарикадовано. Скооперувалися, як добре. Молодці. Поважаю такое. Той, што з выбухоўкаю пазаду шоў, чакаў, пакуль я разраджуся. Бачылі? Але мы тактычныя геніі. Нас так проста не возьмеш. Так, штосьці жоўценькае тут, мабыць, яшчэ. Не на гэтым баку. А дзе? А на якім баку? Так, я там бачу чырвонае, то бок я туды не зайду. Якое паскудства, ты паглядзі на гэта. Яшчэ здагадайся, дзе гэты жоўты тэнтаклі ляжыць. Якое трэба падарваць. Гэтую мы падарвалі, але што ў гэтым
Што гэта нам дало? О. Цікава, адсюль не бачна было. Ляха геймдизайнера. Ябала ты, гаўняшка, столькі на вас страціў часу. Так, у нас тут знікла ўсё. Так, гэтая чырвона засталася, дарэчы. А я цябе знайшоў. Please, Isaac, the hive mind is coming. You have to make us whole. Хто там паўзе? Ёзик, блядь, бяжы, калі ласашка. А хто там вылез, я не заўважыў. Такі здоровы. Ой, ой. А я думаю, што за халера там была? Мяне, слухайце, гэтыя набоі канчаюцца, а потым... А, ну разак будзе яшчэ. Так, што мы тут пачытаем? Журнал пацыента, бо якога пацыента? Адкуль ён? Я памясціў у карантин колішніх лікарів Кліфтона і Огана. Ми забарикадувалися. Я маю намір вести повний журнал, щоб там не відбувалося. Різні шляхи поширення інфекції схожих, хтось повинен вести записи. Якщо сигнал близько може змінити тіло на відстані, ми повинні про це знати. Грудна клітка трупа лікаря Кліфтона почала розширюватися, ніби він робить глибокий вдих. Здається, щось відбувається під поверхнею шкіри, тіло конвульсує, з рота виривається жовтувата солона рідина. Він задихається, але він, о Боже, сподівайся, це виходить газ. Гаразд, зараз з'їм, стравохід випиняється, щелепа руйнується. Голова розколюється, вона змінюється, майже схожа на хоботок з вусиками. Грудна клітка розколюється по центру, розколюється і вона розтягується, розширюється назовні. Внутрішні органи, м'язи, кістки згинаються. Боже, яка шутость. Без пебе хто-небудь залишився. І бать, він кружляє по кімнаті, це не схоже на Кліфтона. Він ніби полює, він мене бачить. Ні, вентиляція, він прямує до вентиляції. Звук ударів, вереск та органічних русків. На гэты паназіраў, карацей. Як гэтыя сапраўдныя вучоныя кажуць, правда, усё на сваім досведзе. Так, можа хутка гэтыя набой у мяне вытрацяцца. Давай. Халера, бляха, з гэтымі прыладамі. Так, ну нам сюды, дакладна ж. А, не сюды. Гэта шкло. Так, чакай, п'едэстал, вось ён.
Так, а чаму, дарэчы, гэтая херовіна мяне спрабуе забіць, пакуль я, па сутнасці, раблю нешта з гэтым абеліскам, які ёй патрэбны. Вось мяне гэта не стыкуецца пакуль у галаве. Яшчэ. Так, крыху пазнавата я ўзяў. There. Now reunited with the pedestal. Вытраціў хп да халеру праз гэты выбух. Так, і няма ніякай хілкі, праўда ж? Хілкі няма, нічога няма. Дай паглядзець. А не, хілка ён. Чакай. Раз, два. Малая, але ён. Зараз трэба паглядзець. У нас 71 застаўся. Гэта добра, што ў нас 21 набойчык. Але вось гэтыя дыскі, мне падаецца, трэба будзе на штосьці іншае змяніць. Пытанне толькі на што. Так. Не гэтае. Давай вось гэта 27 ўсё ж такі набояў. Мы замест гэтай зброі. Паспрабуем вось так. Ну што, Юзік, пагналі. Нарэшце, ён стаіць на сваім месцы. І што ў гэтым выпадку у нас адбываецца? У нас на зямлі з'явіўся вялікі чырвоны чэлес, вось што. А гэта Ілля. Похер гэтая завіруха. Прайшла нібы ўсё як трэба. Дзякуй, Айзек, я заўжды верыла в тебе. Ніколь. Мы воз'єдналися знову, ми одне ціле. Надзвичайна ситуація. Геоорбітальні гравітаційні троси відключені. Тектонічне навантаження звільнено, зіткнення неминуче. Усьому персоналу негайно евакуюватися. Корисне навантаження. Я перезапущу троси, це дасть нам час. Ні, я не сказала ні. Ані, іди. Знову перезапускаємо троси. Комп'ютерна помилка перерозподілення керування гравітаційними тросами. І... Цього не виправити. Відпусти, Деніелс. Відпусти кого? Невже ти не усвідомлюєш, наскільки ти мариш? Нам треба йти. Корисне навантаження... Так, я дала тобі шанс схаменутися, Айзек, але якщо ти досі цього не бачиш, я допоможу тобі в останнє. Перехоплення CIP-комунікатора. Цього разу дивись до кінця. Айзек, гэта я. Хотіла б я поговорити з тобою. Мені шкода. Мені шкода за все. Я хотіла просто поговорити з кимось. Тут усе розвалюється, я не можу повірити в те, що відбувається. Дивно. Така дрібниця. Наче вести діалог з рештою і все. Чим були його дослідження? Небагато, еге ж. Як змусити його слухати, коли він благає про конвергенцію, то в мене була інша молитва.
Він промовив, потім слухав. Then Зупини це, казала я. Можливо, він зрозумів, але stop. I said. Maybe it understood, but I can't return. я не можу повернути те, що було забрано. Чому я не можу знову побачити тебе, Юзик? Why can't I see Я you? кохала тебе. І завжди кохала. I loved you. I always loved you. Так може вона там кудись комусь у інше щось подколола, а не собі. То ж не бачно. Усё? Ля, як та почвара усміхається. She's Elizabeth Cross. Це Елізабет Кросс, той науковець з гідропоніки. You both saw what the mark. Ви обоє бачили те, що Обеліск хотів. Щоб ви побачили Джейкоб Темпл для неї, а ніколи для тебе. Джейкоб? Ні. А чому я не мовчала дотуль? Ніколь була мертва весь час, і ти знав про це, чи не так? Можливо, я знав, що щось не так, але вона пройшла через стільки всього. І At least now it'll be in. принаймні тепер він буде в надійних руках. Обеліск більше нікого не перетворить на свою. Give me the loader remote. Віддай мені пульт. Ні, все кінчено, ми з'єдналися знову, Джейкоб сказав. It's over. We're whole again. For Christ's sake, I'm not going to ask. Заради Бога, я більше не буду повторювати. Крос. Ні, вже достатньо смертей. Тоді просто зроби це. Мені вже нічого втрачати. Крос. It's better this way, Isaac. Так буде краще, а Юзик. Неможливо оговтатися від того, що робить з тобою Обеліск. And when the tectonic will А drop, коли тектонічне навантаження спаде, все це буде поховане. Саме так, як того хотів уряд землі. Ну і... warning. Seismic Увага, сейсмічна активність зростає. Евакуйтеся у безпечне місце. А нам треба на медальчика. Евакуюватися. Бегче мы не можем праз гэтую всялякую слизкую паскуду, что ляжыць под ногами у нас. Шаттл, я все яшчэ паспею перш як вона адляціць. Кава, навошта тут раскіданыя гэтыя? А, ну гэта ж Соня. І хутчэй за ўсё будзе магчымасць проста сядзець на гэтым месцы і перапраходзіць 55 разоў па коле. І пачвары будуць аднаўляцца. А на што столькі грошай пхаюць мне ў кішэні? Яшчэ пра пампоўку даюць. Вельмі цікава. Так, захаванне. Лёха, донат. Донат. Вот такое. Ну что, куда ты меня посылаешь? Чакай, у нас еще тут есть Варштат. И крама есть, все лишнее продать, а можно наоборот набыть. Тыры. Тыры мы можем себе пропамповать. В разаку нічого нема. Проміньовий разак. Не. Може гармата? Раз, два, три. До речі, може бути. Так. І вогнемет. Ось цікаво, що мені спотребиться більше. Проміньовий разак. Ён прапампаваны. Гэтыя вось там набояў ўжо не шмат у нас, мала. Праменьчык.
А чаму не, хай будзе. Зараз, можа, мы яшчэ сабе возьмем, набудзем сабе гэтых шайбачкаў на ўсе грошы. Так, што па краме, скажаце нам? 27, бачыце, у нас ёсць, добра. Ну, вось гэтыя рэчы прадаем. Стазісам, звычайна, я не карыстаюся абсалютна ніколі. Так, усё, набойчыкі у нас маюцца. І... халера, ты паглядзі. Ну, давайте на трэцюю шайбу яшчэ што-небудзь прададзім. Так, вось гэта. Ой, чакай. А ну, дай. Вось так. Пойдем прапампуемся, захаваемся, ды пойдзем, я спадзяюся, ўжо да самага фінала. Так, праменьчык, во. І раз, і два. Ну і куды ж тут у нас апошні ОВ, гэта што? Асноўны вогонь. 100 з этих адзінак. Выдатна. Ну давай, давай, давай. Так, мы готовы? Куди мне треба? Сюди. Бог, это что было? А, метеорити? Деніелс, останнє попередження, Айзек. Я серйозно. А чому я не хочу, каб ми з ёй полетели? Не разумею, мы ж чалавекі, не зараженыя. Нас же ж не заразил ніхто. О! І он тут. Опа! Не. І зараз шмяк просто на шматки її. Хапай руку, Йозик, будь ласка. І все. Не. Кендра. О, ля, скільки у нас тут гэтых куфаров ляжыць. Што адбываецца? Ера сабе. Так, як твою мать. Йозик, бегчы будзем, не? Ля, што адбываецца? Стазісам я не змогу карыстацца. О, ёсць траплянне, ашалець. Та ну. Какая жутость.
Та у сенсі. Давай ще что-нибудь. Ой, блядь, курва. Выбил в око, не? Ой. Валера, чому він так трапляє? Один застався, ці що у його? Блядина. Ой. Ти ще живий? Так, а куди тобі лупашить зараз?
Так, ведаеце што? Воу-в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 оу. Інвентар давай хутчэй. Так, ну и оно все равно посередине. А. Ну давай уже. Покажи гланды. Так, посередине, не, с правого боку. З левого боку. Ой, довго. Ой, не кажи. Ах ты, паскуда. Знал-ка полетели. Йозик. Кира, набейся. Да ты шо? Только не кажи, что мы его забили. Коллективный разум мы забили. Я уже покинуть планету. Чакай. Это было занадто просто. Это використати. Это викинуть. І это викинуть. Так. Это не треба мне усё. И это не треба. На что тут столько стазису раскидали, как кто подказал? Бо стазіс тут на гэтай частцы він ввогуле быў бессэнсоўны. Тут таксама не во. Гэта стазіс, усё. Так, я бачу, там крэдыты ляжаць. Цікава. Давай наперад, Юзіку. Бах, бах, бах.
Ля, як хутка ён. А гэта што такое? Раздел 12. Апогей завершен. Другі раз за гульню нам показали твар Юзика. Isaac, it's me. Юзик, гэта я. Oh, I wish I could talk to you. О, ён нават сабе запісаў гэта, ці што? Давай, як у другім ведьмары адпілуем яму тентаклю. Выбачай, паладзін не бачыў. Прыйшоў біць глісту. Ну, як атрымалася это... А гэта што зараз было? Гэта былі глюкі? Я так спадзяюся. Ой, ну што вам сказаць? Абсалютна не змянілася маё меркаванне наконт гэтай гульні. Сапраўды яна якасна зробленая для PlayStation, мабыць, у нейкі там нулявым годзе ці 10-м годзе, калі яна выходзіла. Вось. Гэта было, мабыць, шыкоўна. Але гісторыя сумнеўная такая. Пабегай туды-сюды. Вось, рэалізацыя таксама была вельмі аднообразная, ведаеце, нудна. Вельмі часта, напрыканцы стрымоў, гэта у нас, дарэчы, 7-й стрым падаецца па гэтай частцы, па гэтай гульні. Вось, напрыканцы стрымоў ужо сумаваў, таму што гэты геймплей надакучвае праз 2-3 гадзіны ўжо ўсё. Уже не хочацца. Ну, крацей. Якасная гульня, якасная. Варта ў яе гуляць. Ну, насамрэч, ёсць цікавейшыя для мяне гульні, таму менавіта Dead Space мы на гэтым скончым. Меркавалася на пачатку, што будзе 3 часткі, не будзе. Вось, другая, трэцяя не буду гуляцца. Не тое, што Long Dark. Не тое, што Long Dark. Тут няма дасягненняў такіх, як у Long Dark. А вам бы толькі залыткі чапляць. Вось. Ну, карацей, 12-12, я мяркую, што на сёння хопіць, правда? Зробім што-небудзь карыснае для гэтага свету у рэальным жыцці. Вось, но ўжо калі мы скончылі гэтую гульню, то як Еўратрак, ну вось Еўратрак сапраўды толькі дасягненнямі сваімі цікавы. Насамрэч ужо праз столькі гадзін геймплею. Вось, ну альбо ты проста любіш гэтую прафесію. Вось, і неяк яна цябе чапляе тым, што ты проста катаешся, дасягаеш свой мэты, ты падавозіш груз у выдатным становішчы, атрымліваеш нейкія там грошкі віртуальныя. Супакойвае гэтая гульня, лянота. Вось. На наступным тыдні мы ўжо спаткаемся ў Сталкера другім, будзем яго праходзіць, спадзяюся, з другой спробы. Там жа шмат што выходзіла патчаў гэтых, правда ж? Вось, там будзе лепш ужо, не будзе гэтых багаў, якія былі, тыпу неўміручыя крывасмокі, ці як яны там зваліся, я ўжо не памятаю. Вось, мы ж-то завершылі адначасовы Вядзьмар і Сталкер. А як гэта адначасова? Вось. А, ты маеш на ўвазе, што... Не, ну ў сераду ж будзе Сталкер, а ў пятніцу Вядзьмар. Там жа ж нічога такого. 20 жніўня патч? Дык чакай, праз тыдзень мы ж толькі пачнем. Праз тыдзень мы ж толькі пачнем, гэта будзе першы стрым. Там вядома, што мы запатчымся і гэтак далей. Вось, што хацеў яшчэ дадаць? Што яшчэ хацеў дадаць, па сутнасці зараз-то нічога. Заўтра спаткаемся з вами ўжо ў Лонгдарку. Вось, а пакуль што праходзіць 2 гульні на 180 плюс гадзін, а там на Сталкеры сюжэт там 180, мне падаецца, не. Там не на 180 гадзін Сталкер. Ён жа ж
Штосьці каля 40 гадзін ці 50 было. Гэта будзе не 20. Не, все равно пачнем на наступным тыдні сталкера. Я спадзяюся, толькі яго не выдаляць з магчымых гульняў у як яго курва завецца у Xbox. Таму што я учора, дарэчы, хацеў зняць серыю Лара Крофт, падаецца Shadow of Tomb Raider, яна там звалася гэтая часціна. Раней я памятаю, што яна была даступная праз гэты геймпас. А учора залез і мне сказалі: хер табе за каўнерчык. Купляй гульню. Усяго 167 злотых. Разумееце? І я такі: пайшлі вы нахер. Іншым разам, як кажуць. Так, перамотка наперад будзе якая? Шестнадцатая. У мяне першае праходжанне другога сталкера амаль скончанае 215 раз. Зараз. 215 гадзін, ого. Пашалець. Ну то што паробіш? Ну, хай будзе. Будзе сталкер, будзе ведьмар. Трэба было здымаць серыю Tomb Raider Rule of 34. Я, дарэчы, не ведаю Rule of 34. Што гэта такое? Пагугляць, пагуглю. Гэта штосьці, як вы учора, 3 ікса. О, дарэчы. Узнагарода 50 000 крэдытаў, 10 вузлоў жыўлення, тэкставыя журналы, разблакаванка запраснуць салдацкі CIP. 6-го ўзроўня. Твой прагрэс захованы, а також разблакаваны рэжым новая гульня плюс. А навошта? Сапраўды былі людзі, якія перапраходзілі 34+. Я вось таксама падумаў пра гэта. Няўжо ёсць шмат гульцоў, якія перапраходзілі сюжэтную гульню, мне падаецца. Хаця, гледзячы на Міхася, грэзуікі, то гэта проста, бляха, шаленства. Яны там спідраніць пастаянна. Гэтыя гульні. Усё? Ну, усё дык усё. Шаноўныя мае, дзякуем велічэзна за прагляд. Падпіскі, падабайкі, усё гэта не наебеш. Вось, таму гэта... Пойдзем зараз на твічы ў рэйд, як заўсёды. Хто у нас там ёсць жывы? Ярык, віда, так, Ралев. Лебутка, дарэчы, за нас завітвала таксама. Страмаченко завітваў. Давайте абірайце, хто там у чаціку жывы. Лебутка альбо Страмаченко. Да каго пойдзем? Пайшлі гвинт глядзець. Гвинт глядзець? А Ралев што гуляе ў гэты? У ведьмара? Што ён гуляе? А, так, сапраўды гвинт. Ну, давай да Ралефа, добра. Тады заўтра пойдзем да Страмаченка альбо Лебуткі. Усё, усім пакуль. Добрай серады.